Сёння у нас з вами цікавы госць. Мы з ім пагаворым пра творчасць. Завуць яго Сергей Календа. Сергей Календа, ён жа Александр Бацкель. Па адукацыі культуролаг-гебраіст, паэт, празаік, драматург, выдавец, рэдактар. Сябра беларускага панцэнтра і Саюза беларускіх пісьменнікаў. Лаўрэат прэміі «Празрыстая Ол» 2018 года за найлепшую электронную кнігу. Атрымаў узнагароду выбар Святланы Алексеевич у фінале прэміі імя Ежы Гідройца ў 2019 годзе. Піша мастацкую прозу для дарослых і дзяцей, а таксама выдае часопіс беларускай прозы «Мінкульт». Адзін з самых вядомых стылістаў Беларусі, цырульнік, а цяпер яшчэ і мастак. Аўтар 10 кніг. «На крок назад, на дзень наперад», «Балтыйскія шкарпэткі», «Часам панкі паміраюць», «Квадратурынавы маёнтак», «Яблуневы маёнтак», «Маёнтак рыбы», «Усё ўлічана», «Мімікрыя», «Трохлітровая проза». Самае, напэўна, цікавае, што вы культуролаг-гебраіст. Хоць дзень працавалі ў гэтай галіне? Ніводнага дня не працаваў, і так атрымалася, што я шукаў працу і знайшоў праз працаўладкаванне майго раёна 10 год таму, што патрэбны быў культуролаг, мне дапамаглі, і трэба было ехаць у палац прэзідэнта, здаецца, я ўжо не памятаю. І я туды прыехаў, вельмі задаволены, што знайшлося месца для культуролага нарэшце ў Беларусі, але першае пытанне, якое мне задалі, ці ёсць у мяне інваліднасць. Я сказаў, што няма, а яны сказалі, што іх толькі месца для інвалідаў. Боже мой, як хутка у нас, оказывается, прогресс. Очень добра, што не попросілі цёмнаскурага, напрыклад, ці там. І такім чынам я ніводнага дня не працаваў, але мне гэтая адукацыя дала магчымасць шырокага мыслення. Я вывучыў літаратуру ўсіх эпох, я вывучыў мастацтва, філасофію, і гэта вельмі дапамагае мне ў жыцці. Ну, а мне здаецца, яшчэ, акрамя ўсяго, вам это дадало трошкі містыкі, таму што вот я гляжу вашы кнігі, да, і это вот это, мне здаецца, габрэйскі містыцызм, які ён у вас практычна паўсюль, нават калі вы пішаце дзіцячыя казкі. Мне здаецца так, гэта таму што, ну, гэта дзякуючы маім выкладчыкам. Яны мне падарылі гэтую любоў, захапленне містыкай, чымсьці такім нерэалістычным. Але ў першую чаргу, мне здаецца, з усіх шматлікіх рэчаў, якімі я займаюся, у мяне ёсць две галоўныя рэчы. Гэта тое, што я пішу прозу і я займаюся стрыжкай валос. Гэта самае галоўнае. А шукаю я сябе паўсюль у розных нейкіх накірунках, бо мне здаецца, у гэтым ёсць увесь сэнс жыцця, ну, у пастаянным пошуку. Я на адным месцы, мне складана заставацца, і мне вельмі падабаецца, як недавно Павел Абрамович напісаў пра тое, што пісьменнік, ён усё жыццё піша адну кнігу. У вас ёсць там творчы раман, да, пра гатэль. Так, ёсць такое. Ёсць кнігі, напісаныя на ізаляцыі. Вось ёсць «Балтыйскія шкарпэткі», гэта 10 апавяданняў такіх містычных. Ну, самыя розныя жанры, ёсць кнігі проста вельмі эксперыментальныя. Я ведаю, што вы там і пад Пруста пісалі, там, да? Ну, мне заўжды цікава менавіта літаратурнае нейкае жыццё, і розныя накірункі, я іх крыху, вось так бы мовіць, намацваю. Але штосьці удала, штосьці не. Ну, гэта як з паэзіяй. У мяне атрымалася некалькі верлібраў, і ўсё. Я зусім не паэт. Але мне вельмі падабаецца прыдумляць гісторыі, і часам гэта можа быць гісторыя кароткая, а часам я магу адкласці гэту гісторыю і доўга распавядаць яе потым некалькі год запар. Ну, як з балтыйскімі шкарпэткамі. Гэтыя 10 гісторый здаюцца такімі невялікімі, але насамрэч на іх у мяне выдаткавалася больш за ўсё часу, 7 год. А ёсць, як там пад псевданімам, кароткія гісторыі ад імя Бацкеля, гэта некалькі месяцаў, і ствараецца кніга. А чаму ўзнік гэты вобраз Бацкеля? Я думаю, што вы так на яго перайдзеце, ўжо будзеце Бацкелем. Мне трэба было паспрабаваць, ну, паглядзець, як чытачы ставяцца не да мяне як Календы, а да зусім іншага аўтара. Тым болей, што я тады спрабаваў напісаць раман,
упершыню, і мне крыху не хапала смеласці ад сябе гэта зрабіць. І я зрабіў гэта з боку бацкеля. А потым гэты персанаж, гэты ну, ён стаў чалавекам. Ён пачаў жыць вельмі сваім там натуральным жыццём, у яго з'явіліся старонкі Facebook, свая біяграфія, і шмат хто да гэтага часу лічыць, што гэта асобны пісьменнік. Купіліся людзі. Так, але на Вікіпедыі ўжо з'явілася тое, што гэта я і бацкель, то ўжо гэта не пераблытаеш. Ну і далейшае жыццё я не збіраўся працягваць бацкелю. Я самаўпэўніўся, мне ўсё спадабалася, я стварыў канцэпцыю жыцця пісьменніка на лецішчы, на сядзібе далёкай, і гэта потым Горват зрабіў, ну, чымсьці больш знакамітым. Мы гаворым пра кнігу «Яблоневы маёнтак». Так, пра яблоневы маёнтак, там і квадратурынавы гэта апошні, але Андрэй Адамовіч даў жыццё бацкелю далей у сваёй кнізе «Песня пра Цімура». Там гэта ўжо напаўбог, ён жыве сваім жыццём і ну, няхай жыве далей. Я буду назіраць за гэтым як, ну, збоку, як бацька, напрыклад. Як вы думаеце, ці варта пісьменніку вот у нашай сітуацыі браць псеўданім? І з якіх прычын? Ну, напрыклад, там, эканамічных, псіхалагічных, палітычных. Ось, ці лёгка існаваць пад псеўданімам, як это? Ну, напрыклад, мне з псіхалагічнага такога пункту гледжання лёгка было існаваць. І гэта давала мне большай свабоды ў творчасці. Я мог кранацца любой тэматыкі. Вось, напрыклад, зараз я пачаў... І любых персанажаў. Так. А ў гэтым годзе я пачаў пісаць кнігу, якая называецца «Земля 2020», і я распрацоўваю сюжэт, які напалову бяру з навінаў, палову беру з міфаў, і гэта ўсё, ну, перамешваю, і ствараецца нейкі такой сусвет, які вельмі падобны на наш, але якога б ты ніколі не хацеў атрымаць у наяўнасці. Але так атрымліваецца, што некаторыя і мае ідэі ўжо становяцца навінамі рэальнымі. І тут ужо ў мяне з'яўляецца пытанне, ці варта гэта мне рабіць пад маім імём, бо я адразу сябе падстаўляю. Раней я пра гэта не задумваўся. Гэта ўсё ў Фейсбуку, я читаю. Так. Ну, напрыклад, пакуль у мяне не было дзяцей, я пра гэта не думаў. Я мог бы вельмі сур'ёзна рызыкаваць, але калі я разумею, што ад мяне залежыць жыццё маіх там сыноў, я ўжо пачынаю больш-менш акуратна ставіцца да таго, што пішу пад сваім імём. Значит, магчыма, будзе чарговы бацкель, таму што ў нашай сітуацыі без гэтага даволі складана выдаваць дзеці. Канешне. Нават калі там няма ніякіх імёнаў у гэтай кнізе, усё роўна паводле, ну, вось, напрыклад, калі тут затрымліваюць за 3% напісаныя, так, на сцяне, то там так тое сама могуць затрымаць. І з аднаго боку, я хачу, каб гэтая кніга засталася, ну, такім гістарычным сведчаннем таго, што адбывалася ў 20-м менавіта годзе. Але з іншага боку, я не хачу, каб праз гэта былі, ну, нейкія праблемы. А вот гэтая кніга, якую вы зараз ствараеце, яна, як вы лічыце, яна будзе актуальная зараз? Ці гэта ўжо загадзя такія мемуары, якія цікава будзе раскрываць там праз 10, 20, 50 гадоў? Спачатку ўсё пачыналася з невялікага жарта. То бок я з камандзіроўкі вяртаўся вельмі хутка з Венецыі падчас карантына, і мне трэба было пажартаваць хаця б над тым выпадкам, што я амаль суткі не мог, ну, вось у тэрміналах бадзяўся, не мог вярнуцца дадому. І потым я пачаў задумацца над тым, што гэта такія вось, ну, сведчанні больш гістарычныя, але наўмысна, ну, выглядаюць як вар'яцтва. Вось, напрыклад, я дайшоў зараз да 5-й часткі, і калі рэдагаваў першую недавно, я злавіў сябе на думцы, што я абсалютна гэта не веру, што адбывалася. Мне здаецца, ўсё гэта нейкім сненнем, нерэальнасцю, анекдотам. Ну, час вельмі хутка апошнім. Але пачынаеш задумвацца, што гэта я пісаў у сакавіку, і гэта сапраўды адбывалася. Перабольшана, напэўна, праз мой літаратурны пункт гледжання, але ўсё роўна гэта было. І гэта хутчэй ужо і нават псіхатэрапія для любога чытача. Прачытаць гэта, перадумаць наноў. І можна да гэтага звяртацца нават калі мінуе некалькі год. Проста хаця б засведчыць гэты факт.
што гэта Я так было. разумею, што вы вот перачыталі сябе і ўжо адчулі сябе Так. чытачом, які І я ўжо не пазнае тое, што было, зусім і ўспрымае сябе як некага іншага аўтара. А ну, як чытача свайго уяўляеце? Вот хто гэта, па-вашаму, ідэальны, зразумела, чытач? Ну, вось калі глядзець вось на гэтую новую кнігу, якую я пішу, яна ўся ў працэсе і праз тое, што я выкладаю часткі ў соцсетках, мне некаторыя ў каментарах людзі дадаюць ідэі для працягу, і я гляджу на іх. І я разумею, што гэта яны першыя чытачы, і яны самі Выбіраюць лёс так, герояў і яны і далі мне падзеі. ідэю такую, каб я дапісаў да канца. Яны гатовыя, напрыклад, калі будзе краўдфандынг, дапамагчы, каб гэтая кніга з'явілася. Для іх гэта важна. І мне ну, ёсць стымул і сэнс працы. Ну, збольшага гэта ну, людзі сярэдняга ўзросту. Яны сацыяльна актыўныя, яны ўсе не тунеядцы, да? То бок усе працуюць, чымсьці займаюцца. Ну, я пра тое, што гэта як сказаць, тунеядзец гэта не чалавек, які там ходзіць на працу. Яны усе Жывуць са сваёй так, працай. так, і гэта вельмі важна. Я бачу, што у іх ўсё роўна сэрца баліць за там за праўду, за ўсё, што адбываецца тут і цяпер. І вось дзеля іх я гэта і ствараю. І я там зрабіў там альбом такі, дзе напісаў, што кожны, хто чытае гэтыя часткі, ён можа унесці, ну, зрабіць свой унёсак праз нейкія навіны альбо ідэі, які ён можа напісаць мне. Ну, вы адзін з немногіх людзей, які не толькі сам піша, не толькі працуе, усе ж ведаюць, што вы цырульнік, але і займаецца выданнем часопіса. Так. Вось як прыйшла гэтая наогул ідэя з часопісам і як прыйшла ідэя збіраць грошы для часопіса? Вось у нас тут ёсць гэты Мінкульт, пакажыце Так. яго, раптам хто не ведае, якраз у гэты час збіраюцца на чарговы нумар грошы, Так. і я ведаю, што папярэднія выпускі яны былі досыць паспяховымі, і як мы бачым, гэтыя выпускі з'явіліся на свет. Ну, у мяне быў ужо вопыт працы з часопісам «Макулатура» мастацка-літаратурным. І я потым, калі той часопіс зачыніўся, спыніў сваю гэтую дзейнасць выдавецкую, так скажем, рэдактарскую. Але калі ў Міністэрстве культуры з'явіліся камісіі, якія пачалі вызначаць, што з'яўляецца мастацтвам, а што не, я вырашыў, што тады і ў пісьменнікаў павінны з'явіцца часопіс, дзе мы самі будзем таксама вырашаць, што для нас мастацтва, а што не. А Мінкульт я ўзяў наўмысна, гэта такі творчы тролінг. З аднаго боку гэта можна расшыфраваць як Міністэрства культуры, а з другога боку як што заўгодна. І мінская культура, напрыклад, і ўсё на свеце. І я наўмысна не рэгіструю часопіс, бо я лічу, што тэксты, якія з'яўляюцца ў часопісе, тэксты, якія пішуць сучасныя аўтары, яны не павінны быць ну, пад цэнзурай нейкай. Бо любая афіцыйная рэгістрацыя часопіса адразу накладае праўкі, з якімі я ўжо не згодны. Таму вельмі ну, утульна існаваць незарэгістраваным і вельмі утульна рабіць праз краўдфандынг гэты праект, бо адразу знаходзіцца мэтавая аўдыторыя, якой патрэбны часопіс на паперы. І звычайна гэта 200-250 чалавек, якім я друкую гэты часопіс і раздаю. Ну, альбо раздаю сам насам, ну, альбо дасылаю па пошце. І вельмі шмат людзей гэты часопіс замаўляюць з іншых краін. Я, напрыклад, у Канаду адпраўляў, у Штаты адпраўляў, у Чэхію, на Філіпіны нават адзін часопіс адправіў. І што цікава, напрыклад, мне са Штатаў напісалі чытачы, што гэты часопіс у іх не застаўся, яны яго адправілі ў бібліятэку. Ну, і цікава гэта тым, што літаральна там год назад былі такія спрэчкі, што для нас у сучасным грамадстве больш істотна. Электронная версія, каб чытаць кнігу, альбо папяровая. А тут, калі надыходзяць такія часы, што можа здарыцца там локдаун, шатдаун, што заўгодна, сетку інтэрнэт могуць там прыкрыць, у нас не застанецца электроннага нічога. Тады трэба ўжо будзе карыстацца тым, што ёсць на паперы. І я думаю, што гэта актуальна. І я бачу тое, што на Мінкульт-3 збіраюцца грошы нават падчас карантыну, эпідэміі, палітычных гэтых усіх дзеянняў. Людзям, ну,
Я раней так хутка не збіраў грошы, як зараз, насамрэч. За некалькі тыдняў адразу там 30%, потым 40. І гэта відавочна, што людзям гэта патрэбна. Яны падтрымліваюць у першую чаргу культуру. Калі ўжо не будуць падтрымліваць культуру, гэта ўжо тады будзе азначаць, што мы толькі там за ежу думаем, а гэта ўжо будзе нашмат горш. Ну тут ще треба сказати, що люди бачать, що ти регулярно видаєш часописи. Кожний Тому що год. вони, буває так, що часопис там вибухнув, вистрілив, і все, і тут же закрився. Так буває, навіть, що там одна частка романа опублікована, другая ні, а у тебе этой регулярності люди вже тобі вірять. Так, і сам по сабе Мінкульт уже працуе на сябе. То бок ёсць людзі, якім гэта патрэбна, і яны гэтым самі ўжо займаюцца. Нават рэклама, раней мне даводзілася ў соцсетках аплачваць рэкламу, яшчэ штосьці рабіць, каб з'яўляліся старонкі, каб іх гэта было бачна. А людзі самі ўжо гэта робяць. А колькі ўжо выйшла нумару? 2 нумары выйшла, і зараз на трэці мы трэцюю. працуем. Якраз супала тэма фантастыкі, то бок мы узімку збіралі тэксты, а тут калі гэты ўвесь год фантастычны, і тэма таксама пасуе. Ну і тым болей аўтары вельмі моцныя збіраюцца. Кого ты лічыш моцнымі і моднымі аўтарамі? Ну, От як міністр культуры, кого ты вызначаеш галоўным? Мне вельмі складана пра гэта сказаць, бо я часта абапіраюся на тэкст. І такое адбываецца з любым аўтарам, і са мной таксама. Я, як і любы чалавек, не магу выдаваць пастаянна аднолькава добры тэксты. Добры прадукт. У мяне бываюць збоі нейкія, я могу напісаць штосьці кепскае, выдаліць і так далей. То бок я не магу лічыць кагосьці вышэйшым за іншага, бо кожны можа напісаць штосьці альбо кепскае, альбо добрае. І калі я адбіраю тэксты ў часопіс, я таксама абапіраюся больш-менш аб'ектыўнага выбару. Я стаўлю балы ад 1 до 10. І потым, калі некалькі маіх яшчэ сяброў, пісьменнікаў і рэдактар таксама прадстаўляюць балы на кожны тэкст, мы выбираем сярэдні бал, прахадны, так скажем. І былі вельмі класныя аўтары, у якіх тэксты былі слабейшыя, яны не праходзілі. Нават мне потым пісалі лісты са скаргай, як ты мог, я ж там такі самы. Ты вот настолькі сур'ёзна вывучаеш гэты попыт, так так, і гэта працуе. То есть імя не працуе, да? То есть працуе якасць. І нават некаторыя тэксты я стараюся прыбраць імя, прозвішча, пакінуць толькі тэкст для маёй, для журы, так скажем, каб яны чыталі, не думаючы пра тое, хто гэта напісаў. І гэта як бы дадае больш якасці. Слухай, у тебя павінны быць мільён ворагаў, таму што у нас вельмі крыўдлівыя пісьменнікі. Скажем так, я амаль ні з кім не сябрую, і мне ад гэтага добра. Так. Я збоку і не лічу, што ўсе пісьменнікі павінны адзін з адным сябраваць. Я ў добрых стасунках з усімі, і я не дазваляю сабе, напрыклад, перабольшваць. І я не дазваляю сабе зневажаць кагосьці з пісьменнікаў. А як ты прапановваеш нейкім аўтарам напісаць? Так, некаторым прапановваю. Ты выбіраеш, давай скажем, былі выпадкі, калі ты прапанаваў, калі ты сказаў, не, я не хочу. Не хочу, да, конечно, ёсць такое. А якую прычыну яны выставляюць? Не напрыклад, надта вядома, няма ганарару, што яны? Збольшага некаторыя аўтары так і пішуць шчыра, што я не лічу сябе датычным да гэтага канцэпта. І гэта нармальна. То бок... А з другога боку, я ўсё роўна, пачынаючы з другога нумару, я збіраю грошы не толькі на выданні. Я збіраю невялікія ганарары. 40 рублёў бывае, 30-40 рублёў я выплачваю кожнаму аўтару, таму што я лічу, што ў першую чаргу трэба заплаціць аўтару, а потым рэдактар, верстальнік і дызайнер. Бо гэта іх праца, і за кошт іх існуе часопіс. І тут нават не пытанне ў ганарарах. До рэчы, хто ў цябе там у першым, у другім нумары? У першым нумары ў мяне, так скажем, 15-ка залатая, бо тут адразу усе. Акудовіч, Арлоў, Бахарэвіч, Брава, Вішнёў, Глобус, Каляда, Касцюкевіч, Марціновіч, Пістончык, Рублеўская, Сін, Шчур. Першы нумар, калі я толькі запускаўся, я наўмысна зрабіў самым моцным. То бок я напісаў амаль усім сваім пісьменнікам з
з якімі камунікую. І усе яны адказалі, ну, не пытанне, канешне, мы дапаможам вось А трымаць есть тэксты. нейкая тэма у часопісаў ці Э, проста выбіраюцца лепшыя У творы? першага нумара была такая агульная тэма пра тое, што мы вось наконт гэтай цэнзуры, мы супраць цэнзуры. Ну, Міністэрства контркультуры, там культуры. А вось з другім нумарам там ужо больш я у прадмову узяў інтэрв'ю, кароткія пытанні 6 пісьменнікаў, з якімі сустрэўся ў Вэнспілсе на літаратурнай рэзідэнцыі. Я ўсім ім задаваў адны і тыя ж 3 пытанні. Ці патрэбная мастацтву цэнзура, потым другое, урад вашай краіны кантралюе альбо падтрымлівае мастацтва, і трэцяе пытанне, як мастацтва і літаратура могуць змяніцца. Збольшага вось другі нумар гэта агульная думка пра цэнзуру і мастацтва ў свеце. І што цікава, усе пісьменнікі, якім я задаў пытанне з Канады, са Штатаў, з Нямецчыны, з Великабрытаніі, з Гішпаніі, яны ўсе адказвалі па-рознаму на гэтыя 3 пытанні. Здавалася б, А сам бы як ты адказаў? ці патрэбна мастацтву цэнзура, я лічу, што любы мастак, ён у першую чаргу павінны займацца самацэнзурай. І гэта, мне здаецца, самае лепшае. А потым ужо... Самае жорсткае. Так, і потым ужо грамадства будзе на гэта глядзець, ну, на прадукт якой вытворчасці, пасля яго самацэнзуры. Мастацтва не павінна там нікому нічога, у першую чаргу, акрамя аўтара. Ну, другой, урад вашай краіны кантралюе ці падтрымлівае мастацтва і літаратуру. Ну, на дадзены момант мы ўсе бачым, што адбываецца з мастацтвам. Усе карціны, там, Суціна і ўсе астатнія, яны зараз там пад арэстам. І калі, напрыклад, падумаць пра тое, што адбываецца за апошнія там 20годдзі, я не бачу ніводнай карціны, якую бы дзяржава выкупіла на карысць Беларусі. Таму гэта, ну, вось... Ну, відавочны адказ, так. скажем. Ну, і трэцяе пытанне, як мастацтва і літаратура могуць змяніцца ў будучыні. Як гэта можа мяняцца? Гэта будзе мяняцца у залежнасці ад грамадства, якое таксама мяняецца пастаянна, і ад палітыкі, якая адбываецца ў сучаснасці. Мне, напрыклад, падабаюцца некаторыя моманты жыцця ў Беларусі, бо гэта не дае, так скажем, расслабіцца, і даводзіцца у жорсткіх умовах ствараць тэксты і мастацтва, якое потым, мне здаецца, яно будзе больш актуальным для будучых пакаленняў. Яны будуць глядзець на гэта як на перамогу у першую чаргу. Слухай, ну вот калі гаворыш пра расслабленне, мне здаецца, наогул ты не расслабляешься, таму што, ну, 10 кніг у 35 гадоў, калі ты наогул это пішаш, калі ты это ствараеш? Мяне так вось у дзяцінстве мама навучыла, што калі ты займаешся нейкай справай, займайся ёй дакладна і ад сэрца. Калі табе штосьці замінае, значыцца, гэта не твая справа. Бо ў жыцці я спрабаваў працаваць там і ў банкаўскім дзеле, спрабаваў выкладаць у універсітэце, ў школе. Я шмат чаго спрабаваў, і я ўсё роўна вяртаюся, напрыклад, да цырульніцкай працы, бо яна дае мне задавальненне. І я вяртаюся пастаянна да літаратуры, бо гэта дае мне супакой. Я часта прапісваю такія тэксты, як быццам бы прамаўляю іх для сябе у першую чаргу. І ад гэтага таксама становіцца больш-менш зразумелым маё існаванне ў гэтым жыцці. То бок тэксты, я залежу ад тэкстаў, як і яны ад мяне таксама. Ну, я думаю, што гэта добрае ўзаемадачыненне. Калі я гэта пішу, да дзяцей я гэта пісаў звычайна па раніцах. Мне вельмі падабалася прачынацца рана і працаваць да абеду. На дадзены момант мой сын прачынаецца рана, і ў мяне не застаецца гэтага часу. Але ў мяне застаюцца нейкія такія моманты, калі я магу там усіх пакласці спаць, пачаць пісаць. Я навучыўся некаторыя тэксты запісваць у прамежках працы. То бок я магу і ў абед сесці нешта адрэдагаваць, пачытаць, напісаць. І я доўга да гэтага ішоў, каб сістэматычна працаваць. Не чакаць там музы, як гэта кажуць, яшчэ штосьці. Бо літаратура, проза для мяне ў першую чаргу гэта праца штодзённая, бо нельга даваць супакой мозгу, ну я так лічу. І такім чынам атрымліваецца, што я раблю одну кнігу на год. Ну, мне здаецца нават, што праектаў у цябе трохі больш. Праектаў больш. Я мінкульт раблю раз на год, збіраю тэксты, потым рэдагую, потым збіраю грошы на выданне. І ў мяне заўжды запланавана, ну,
одна кніга, якую я пишу. На дадзены момант ёсць одна кніга, якую я планую прапанаваць камусьці з выдавецтва ў гэтым годзе. Ну і вось гэтая кніга «Зямля 2020», якую я перманентна пишу на працягу гэтага году. Ты вообще веду, ездишь на резиденции Так. и пишешь там. Там плённо писать? Вот як яно? Я вось, напрыклад, калі з'яўляецца рэзідэнцыя, я паўгады там рыхтуюся да яе. Я магу, напрыклад, ну, я дакладна ведаю, што ў 2021 годзе на лета ў мяне ёсць Вэнспілс, так? Гэта месяц літаратурнай працы. І некаторыя рэчы я пишу Як як план. загатоўкі. Так, як загатоўкі. І гэты план, ён застаецца, ён назапашваецца, а потым я ведаю, што я 4 тыдні буду сядзець і кожны дзень толькі пісаць. Гэта яшчэ вельмі добра дапамагае адцягнуць увагу і расслабіцца ад цырульніцкай працы. Бо гэта праца з людзьмі, і іх шмат у мяне. Эмоцый шмат. Так, і я ад гэтага таксама часта вельмі так, ну, адчуваю сябе спустошаным. Бывае, вось некалькі месяцаў праходзіць, калі трэба і ну, даваць там на курсах адукацыю і яшчэ працаваць з кліентамі, і часам не хочацца бачыць людзей. Такім чынам, вось любая рэзідэнцыя для мяне як адпачынак ад адной працы і вяртанне да другой. Сергей, я ведаю, что твоя книга «Балтыйские шкарпетки» была высунутая на премию «Тётки», якая на сегодняшний день является нашей, по сутнасці, самой вядомай прэміяй для пісьменнікаў, якія пишут детям. Але я так разумею, что эта книжка написанная не твоим детям, это книжка, якая написана для дарослых дзяцей, так? Расскажи, пожалуйста. Ну, гэтую кнігу я, ў прынцыпе, і напісаў, і намаляваў для яе ілюстрацыі, і вокладку, збольшага думаючы пра сваіх дзяцей, так? Ёсць і прысвячэнне там, я напісаў, што гэта маім дзецям, Даніілу і Томасу, і пакінуў для іх таксама такую цытату ад Стывена Кінга, што монстры напраўду існуюць, і прывіды таксама. Яны жывуць у сярэдзіне нас і часам перамагаюць. Я напісаў гэтую кнігу ў першую чаргу для і сваіх дзяцей, і для усіх на свеце дзяцей, як кніга, якая дапамагае перажыць і ну, зразумець, што і добро, і зло, яны вельмі умоўныя паняцці, што яны часта адзін адно падмяняюць, і што ў гэтым свеце трэба вучыцца у першую чаргу не тое, што не баяцца, а ўмець змагацца з сваімі нейкімі праблемамі. І тут такія казкі, што ад там 0 плюс да 16 плюс ідуць. Першыя казкі яны вучаць хутчэй на нейкім гульнявым моманце, што страхі бываюць смешнымі, яшчэ штосьці. Але мы прыходзім да таго, што ну, як шкодна, напрыклад, злоўжыванне алкаголем, альбо як страшна, калі у тваім сэрцы жыве дэман, які, напрыклад, не дае табе магчымасці развівацца, бо ты пастаянна сумуеш. Гэта як першыя моманты дэпрэсіі юнацкай. І вось гэта ўсё, гэтая кніга, яна і цікавая для дарослых, бо я з дарослага пункту гледжання пераглядзеў тое, што ну, больш-менш турбуе дзяцей. Ну, дарэчы, ты не першы раз это робіш, таму што ў многіх Так. тваіх кнігах ты звяртаешся да свайго дзяцінства, да свайго падлетка вопыту. Як ты думаеш, вот гэты вопыт, ён будзе карысны тваім уласным дзецям, ці вось вопыт застаецца карысны толькі нам самім? Я вось, назіраючы за сваімі дзецьмі, я разумею, што яны ўсё роўна праходзяць свой жыццёвы вопыт, але некаторыя рэчы ўсё роўна ім дапамагаюць, застаюцца ў падсвядомасці. Я сам спрабую перадаць гэты вопыт не толькі сам па сабе, ну, у гэтай кнізе. Гэтыя казкі я ствараў з дзецьмі, і некаторыя моманты яны самі мне падказвалі, як лепш зрабіць. Ну, і нават там, дзе я хацеў скончыць больш-менш казачна, казачны канец, добры, яны наадварот казалі, што не, ну, лепей зрабі так больш страшна, бо гэта больш натуральна ў жыцці. Ну, тут ёсць такі герой, кароль жаба. Ён захапіў замак, усіх там атруціў, бо для яго самае галоўнае было заставацца, ну, валадарыць. Але ў канцы ён усё роўна там яго хоць выгналі, ён вярнуўся, каб валадарыць, каб усё роўна прыгнечваць. І ну, Данііл, мой сын старэйшы, кажа, што давай жабы расцісне велікан, але ён хоць і памрэ, ад яго застануцца апалонікі, якія ўсё роўна вырастуць у жабак, такіх ж, як ён. То бок мы перамаглі,
аднойчы зло, але яно будзе вяртацца, і мы будзем гатовыя далей з ім змагацца. Ну, мне здаецца, самы час пажадаць табе поспехаў, Дзякуй. перамог, і каб гэта было не проста ўхаджэнне ў нейкія шорт-лісты, але і першыя прэміі. Дзякуй. Сёння з намі быў Сергей Календа, паэт, пісьменнік, рэдактар часопіса «Мінкульт» і вельмі хорошы, вядомы цырульнік, стыліст, выкладчык. Всяго добрага. Да пабачэння.